Кніга лічбаў, раздзел 30. І Маісей расказаў усё сынам Ізраіля, што яму Господ загадаў. І сказаў Маісей правадырам пакаленняў сыноў Ізраілевых: вось што загадаў Господ: калі хто з мужчын дасць абяцанне Господу або звяжа сябе прысягай, няхай не парушыць слова сваё, але ўсё, што абяцаў, выканае. Калі жанчына дасць абяцанне Господу або звяжа сябе прысягай, і яна яшчэ ў доме бацькі свайго і маладых гадоў, то калі бацька даведаецца аб абяцанні, што яна дала, або аб прысязе, якой яна связала душу сваю, то хай маўчыць, бо яна звязана абяцаннем. Усё, што яна абяцала і чым прысягала, хай споўніць на справе. Калі ж бацька запярэчыць ёй у той дзень, калі пачуе аб гэтым, тады абяцанні і прысягі яе будуць марнымі. І ласкавы да яе будзе Господ таму, што бацька запярэчыў. Калі, аднак, выйдзе яна замуж і дасць якое-небудзь абяцанне, калі слова, выходзячы з вуснаў яе, звяжа прысягую душу яе, і калі ў той дзень пачуе гэта муж яе і не запярэчыць, то яна будзе звязана абяцаннем і павінна будзе споўніць, што абяцала. І калі ў той дзень пачуе муж і запярэчыць, то абяцанні яе і словы, якімі звязала душу сваю, будуць марнымі, і ласкавы да яе будзе Господ. Усё, што абяцалі ўдовы і разведзеныя, хай выконваюць. Калі жонка ў доме мужа звязалася абяцаннем або прысягаю, і калі аб гэтым даведаўся муж і маўчаў і не запярэчыў абяцанню, то няхай яна споўніць тое, што абяцала. А калі ён адразу ж запярэчыў, то яна не будзе звязана прысягай, бо муж запярэчыў, і хай Господ будзе ласкавы да яе. Калі ж яна дасць абяцанне або прысягай звяжа сябе, каб праз устрыманне упакорыць душу сваю, ад волі мужа залежыць, ці споўніць яна гэта, ці не. Калі ж муж, пачуўшы гэта, будзе маўчаць і з дня на дзень будзе адкладваць свой прысуд, то ўсё, што абяцала, у чым прысягала, яна павінна споўніць, бо муж пачуў аб гэтым у той дзень, але маўчаў. Калі б ён запярэчыў праз нейкі час пасля таго, як даведаўся, няхай сам адказвае за сваю правіннасць. Вось законы, якія перадаў Господ Маісею адносна мужа і жонкі, бацькі і дачкі, калі яна ў юнацтве яшчэ жыве ў доме бацькоў.